убачыць яе, трэба было пралезці праз плот, бетонны, але стары з дзіркамі. Побач з плотам, нават трошкі далей, раслі дрэвы, каштаны і яблыні, а пад імі раслі грыбы. Але нашы бацькі паміж сабой быццам змовіліся, ніколі іх не гатавалі, а заўсёды выкідвалі. Так што нікому з нас не пашчасціла даведацца смаку гэтых грыбоў. І вось я ўявіла, што пад гэтымі дрэвамі, дзе ад цемры трава амаль не расце, ёсць кусты. І калі іх рассунуць, там, усярэдзіне, на чорнай пляскатай пляцовачцы будуць віцца электрычныя жалезныя змеі. І ціха-ціха, каб не чуваць было вонку звінець, і амаль бязгучна выпорскаць іскры. Я так размарылася. Мы з Віталікам падышлі да плота, але не спыніліся. Пролезли праз дзірку і апынуліся на гары. Адтуль унізе відаць было мноства паралельных дарожак рэк, а на іх безліч цягнікоў. Адны ехалі, другія стаялі. Вось яны, электрычныя жалезныя змеі, задаволена сказаў Віталік і рукой показаў на цягнікі. Я тады вельмі пакрыўдзілася і вырашыла абавязкова адпомсціць, але не ведала як. Ды і не вельмі хацелася менавіта помсціць. Мы ж з Віталікам усё ж сябры. Але хацелася зрабіць штосьці такое, каб ён ведаў, што я магу рабіць сапраўдныя цуды і не выдаваць за прыгожых фантастычных змеек звычайныя цягнікі. Але атрымлівалася, што цудаў я рабіць не ўмею. Я шмат распавяла Віталіку небыліц, але ён ніводнай з іх не паверыў, таму што я сама ў іх не верыла. Асабліва крыўдна было, што Віталік відавочна чакаў, што ж я супрацьпастаўлю электрычным жалезным змейкам. І тады я сказала, што без страху магу скочыць водаправодны люк на скрыжаванні, адчынены, з якога заўсёды ідзе пара. Той самы, у які аднойчы звалілася дзяўчынка з суседняга двара, і больш яе ніхто ніколі не бачыў. Віталік сказаў: «А вось не скочыш». Калі б ён гэтага не сказаў, я б і не спрабавала. А так, я заціснула увесь свой страх паміж каленак і скочыла. І больш мяне ніхто ніколі не бачыў.